Вітаю спадарства. Хацелася б нагадаць, што сённяшняя акцыя ладзіцца ў памяць аб загінулых падчас выбуху, які адбыўся ў мінскім метрапалітэне на станцыі Кастрычніцкая 11 сакавіка 2011 года у 17:56 па мінскім часе. 15 чалавек загінулі і больш за 200 атрымалі параненні. Падазронымі адзначылі Дмітрия Коновалова і Владислава Ковалёва, якіх арыштавалі цягам сотня і расстралялі па выніку даследавання. Але не ўсё так можа быць цікава, не ўсё так адназначна з гэтым выбухам. Хацелася б нагадаць, што гэты выбух здарыўся падчас пачатку пратэстаў у Мінску, якія былі з нагоды таго, што павысілі кошты паліва і была вялізная інфляцыя ў той момант. І людзі былі вельмі недовольныя уладай Лукашэнкі. І гэта так саўпала, што два тэрарысты зладзілі выбух у мінскім метрапалітэне. Сёння мы хацелі б успомніць людзей, якія загінулі і атрымалі параненні. Новые струны и новая душа, сонные люди в апреле не спеша падает рубль, беду чует нутро. Мама, мы за гречку взрываемся в метро, и что-то не спится, такой